Абвяшчаем вам, браты, добрую навіну, радасць вялікую для ўсяго народу, прыміце яе ўсім сэрцам. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі на пачатку Бог стварыў неба і зямлю, і загадаўшы ёй змяняцца цягам вякоў, захацеў, каб вада дала ў дастатку паўзуноў, душу жывую, і каб лёталі птушкі над зямлёй. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі Бог пажадаў пасяліць на зямлі чалавека, створанага паводле яго вобраза, каб панаваў чалавек над цудоўным светам і, сузіраючы веліч стварэння, у кожны час праслаўляў стварыцеля. Прайшло шмат тысяч гадоў, і за гэты час злыя намеры чалавека напоўнілі свет грахом. І тады вырашыў Бог ачысціць свет праз воды патопу. З таго часу прайшло амаль 2000 гадоў, і Абрагам, наш айцец у веры, паслухмяны Божаму голасу, адправіўся ў невядомую зямлю, каб даць пачатак выбранаму народу. З таго часу прайшло амаль 1250 гадоў, і Маісей правёў дзяцей Абрагама праз Чырвонае мора па сушы, каб гэты народ, вызвалены ад рабства фараона, стаў вобразам сям'і ахрышчаных. З таго часу прайшло амаль 1000 гадоў, і Давід, пакорлівы пастыр статку Ісея, свайго бацькі, быў намашчаны прарокам Самуэлем на вялікага караля Ізраіля. З таго часу прайшло амаль 700 гадоў, і Ізраэль, які пастаянна упадаў у нявернасць і не жадаў слухаць Божых прарокаў, быў пераселены ў Бабілён да халдэяў. І вось тады Ізраіль, пакутуючы ў выганні, навучыўся спадзявацца на збаўцу, які прыйдзе і выбавіць іх з няволі. Ён навучыўся чакаць Месію, які прыйдзе да яго, як гэта абвяшчалі прарокі. Месію, які прыйдзе і ўсталюе новы парадак спакою і праўды, любові і свабоды. І нарэшце, у час 194-х алімпійскіх гульняў у 752 годзе ад заснавання Рыма, на 44-м годзе панавання імператара Аўгуста, 2000 гадоў таму у Бэтлееме юдэйскім, непрыкметным ізраільскім мястэчку, занятым у той час рымлянамі, у Дзевы Марыі, жонкі Юзафа, з дому і роду Давіда, нарадзіўся Езус. І пакладзены ён быў у яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Езус, Бог вечны, сын Айца спрадвечнага і праўдзівы чалавек, названы Месіяй і Хрыстом, збаўца, якога чакалі людзі. Ён – слова, якое асвячае кожнага чалавека. У пачатку ўсё было праз яго створана. Ён – дарога і праўда і жыццё. Прыйшоў, каб пасяліцца між намі. Мы, паверыўшы ў яго, сабраліся сёння, у гэтую святую ноч. А дакладней, гэта Бог сабраў нас, каб мы радасна і ўрачыста святкавалі нараджэнне Пана і абвяшчалі нашу веру ў Хрыста, збаўцу свету. Узрадуйцеся, браты, святкуйце і слаўце навіну, самую прыгожую навіну ва ўсёй гісторыі чалавецтва. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе,
благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки веришь на себе грехи свету, смилуйся над нами, яки веришь на себе грехи свету, прими моление наше, яки сидишь праворучица, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иису Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Молимся. Найласкавейший Ойча, дякуючи Твоей добрині, що год ми з радостю чекаєм свята нашого збавлення. Дай нам щирим серцем прийнять Твоего Сына, як нашого Откупителя. Каб мы без страху глядели на Его, коли Он прийде судить живых и померлых, які з Тобою живей владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читание книги пророка Исаии. Деле Сиону не буду молчать, деле Иерусалима не супокоюся, покуль не узыйде, як святло, справедливость Яго, и Яго збавление не запалая, як походня. И убачат народы Твою справедливость, и все короли Твою славу, и назовут Тебе новым именем, якое вузначить в усны Пана. И будешь короною славы у руце Пана, и королевской диадемой на ладони Твоего Бога. Уже не скажут про Тебе, покинутый, и землю Твою не будут больше называть пустыней, але будут называть Тебе, мое уподобание у им, и землю Твою замужней, бо Ты сподобався Пану, и земля Твоя отрымає мужа, бо як юнак бере замуж дівчину, так возьмут Тебе сыны Твоє. Як жених радуется невесте, так узрадуется Тобою Твой Бог. Это Слово Божие. Милосердность Пана свалять буду вечно. Милосердность Пана схвалять буду вечно. Я заключил заповедь с выбранным моим, присягну Давиду, слузе моему, навеки умацую потомство Твое, и трон Твой установлю
з пакалення ў пакаленне. Милосердность Пана свалять буду вечно. Щасливий народ, який веде радосний воклич, і ходить у святле Твоего обличчя, Пане. Радуется имени Твоему весь день, и узвышаются у Твоей справедливости. Милосердность Пана свалять буду вечно. Он будет кликать мяне, Ты мой Отец, мой Бог и скала моего взбавления. Навек заховаю для Его мою милосердность, и буде непохитным заповедь моей. Милосердность Пана свалять буду вечно. Читання книги Діїв апостолів. Калі Павел прибыў у Антыёхію, што ў Галатыі, ён устаў у сінагозе, даў знак рукою і сказаў: «Мужы Ізраіля і тыя, хто баіцца Бога, слухайце. Бог гэтага ізраільскага народа выбраў айцоў нашых і ўзвысіў народ падчас знаходжання ў зямлі егіпецкай, і ўзнятую рукою вывеў іх з яе. І пасля гэтага прызначыў Давіда каралём іхнім, пра якога і сказаў, засведчыўшы: «Я знайшоў Давіда, сына Ісея, мужа па сэрцу майму, які выканае ўсе жаданні мае». З ягонага патомства, паводле абяцання, Бог вывеў для Ізраіля збаўцу Езуса. Перад ягоным прыйсцем Ян прапаведаваў хрост пакаяння ўсяму ізраільскаму народу. Пад канец сваёй дзейнасці Ян сказаў: «Я не з'яўляюся тым, кім вы лічыце мяне, але вось за мною ідзе той, каму я не варты развязаць сандалі на нагах». Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Завтра будет знищена несправедливость земли, и збавца свету буде владарить над нами. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Таким было нараджэнне Езуса Христа. Пасля заручынаў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзаф жа, муж яе, будучы справядлівым і не хочачы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе.
Калі ён надумаў гэта, вось анёл пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзефе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатая ў ёй ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына, і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў. А ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае панам праз прарока, які кажа: «Вось дева зачне і народзіць сына, і дадуць яму імя Эммануэль, што азначае з намі Бог». Абудзіўшыся ад сну, Юзаф зрабіў, як загадаў яму анёл пана, і прыняў жонку сваю, і не збіжаўся да яе, аж нарадзіла сына. І ён даў яму імя Езус. Гэта слова пана. Хвала Табе, Христе. Глибоко поважаний ksiądz-канонік Алексей, дорогі жихари Буцлава, гості нашого санктуарія, нашого духовного центра, щиро усіх вітаю на этой нашей вечерней святой мши, або ми її називаємо ночной святой мши, бо вігілія свята Божого народження починається коли? Старейшие люди расскажут, что яна пачынаецца тады, калі мы можем на небе убачыць першую зорачку. І я, калі быў маленькі, заўсёды так пытаўся у сваёй бабулі, бо яна у нас была таким вялікім экспертам ад рэлігійных справаў, кажу, што а калі на небе хмары і зорачкі не бачна, то як тады? Ці можна сядаць за стол, ці ўжо пара ісці ў храм, то яна казала, ну калі ўжо сцямнее. І сапраўды, мы збіраемся і праслаўляем гэтую святую ноч, ноч нараджэння Езуса Хрыста, ноч Раства Христовага. Мы ведаем, што калі прыйшоў час нарадзіцца, прыйсці ў гэты свет Божаму Сыну, то сапраўды быў вельмі дзіўны збег акалічнасцяў, хаця мы кажам, што ў Бога няма нічога выпадковага, і ўсё гэта адбывалася дзякуючы провіду Божаму. Марыя з Юзафам пакінулі свой дом, у якім яны жылі ў Назарэце. Чаму? Таму што выйшаў указ Цэзара Аўгуста, што перапіс насельніцтва павінен адбыцца. Ну, сёння мы ведаем, што такое перапіс насельніцтва, правда? Але трошку па-іншаму выглядала это 2000 гадоў таму назад. Сёння мы сядзім дома, да нас прыходзяць адпаведныя людзі, якія маюць дакументы, яны ўсё прыйшлі, прадставіліся, перапісалі, і ўсё добра. А ў тыя часы 2000 гадоў таму назад было трошку па-іншаму. Тады перапіс выглядаў такім чынам, што все людзі, якія паходзяць з пэўнай мясцовасці, павінны прыйсці ў гэту мясцовасць, адкуль іх бацькі, дзяды, прадзеды, адкуль выходзяць увогуле іх пакаленне, і там прыйсці, адстаяць чаргу, запісацца, ну і вяртацца дадому. Таму Марыя з Юзафам пакінулі Назарэт і адправіліся ў горад Бэтлеем. Бо гэта горад Давіда, а Марыя і Юзаф былі з дому Давіда, з роду Давіда, з пакалення караля Давіда, і таму іх месцам, вот этой перапісу, іх месцам, ну, назовем сёння прапіскі, альбо рэгістрацыі, можам так назваць, быў горад Бэтлеем. Такім чынам Марыя з Юзафам апынуліся ў Бэтлееме. Можам сабе ўявіць, у гэтым часе у Бэтлееме, а Бэтлеем это невялікае было мястэчка, ну і сёння это не такі ўжо вялікі горад. Калі ў гэты горад сыходзілася вялікая, агромная колькасць людзей, мы можам это параўнаць наш Буцлаў з буцлаўскім фэстам. Да, усе вы падыміце руку, давайте будем так, каб мы не заснулі падчас этой вечерняй імшы, бо нам прохладно, мы прыйшлі ў цёплай вопратцы, і зараз прыгрэемся, нам будзе цёпла. То давайте падыміце руку, хто хоць раз быў на буцлаўскім фэсце. А я тоже быў. А што, бы ёсць такія, хто не быў ні разу, бо некаторыя не паднялі руку? Так, нема такіх. Ёсць такія, хто не быў ні разу, запрашаем на гэты фэст. Мы ведаем, што на буцлаўскі фэст зараз сыходзіцца агромная колькасць людзей, 1000 людзей.
Тысячы людзей. І гэтыя людзі што? Ім трэба недзе размясціцца. Усе яны не патрапяць, не могуць быць у адной какой-нибудь хаты. Хаты наши не резиновыя, не гумовыя, яны не расыдуцца, не расцягнуцца. Толькі хто дзе як можа. Нейкія палатачныя гарадкі, там намёты, там палаткі, там хто дзе можа, хто дзе як. І сапраўды гэта такі як бы зусім пераўтвараецца іншае зусім жыццё. Так было і ў Бэтлееме. Можам сабе ўявіць, што вот Бэтлеем, прыйшлі Марыя з Юзафам у гэты Бэтлеем. Яны прыйшлі запісацца, Марыя цяжарная і вось павінна нарадзіць дзіцятка. Яны гэта ведаюць, яны свядомыя гэтага, але ў гэтым такім натоўпе, калі столькі многа народу, яны шукалі месца, але дзе яны яго могуць знайсці? У які дом не пастукаюцца нават і да сваіх родственнікаў, да сваіх родных, тыя кажуць, куды мы вас пакладзём, дзе мы вас дзенем? Полна ў нас ужо. І хтосьці кажа, хіба ў сараі, бо там ёсць дах над галавою, можа там як-небудзь, хаця бы не пад адкрытым небам, і то добра. І так яны апынуліся ў хлеве, і так нарадзіўся Езус Христус. Але мы, калі разглядаем гэтую справу, то мы звяртаем увагу на тое, што увесь гэты збег акалічнасцяў ён не быў выпадковы. Таму што у прарока Ісаі, які жыў за 6 стагоддзяў да нараджэння Езуса Христа. Уявіце сабе, за 600 год до нараджэння Езуса ён прадказвае, што прыйдзе Божы сын, прыйдзе Месія, прыйдзе збаўца, і адным з такіх знакаў, па якіх можна будзе распазнаць, не знайшлося яму месца ў доме гаспадара. Не знайшлося месца, і ён нарадзіўся ва ўбогім хлеве. З іншага боку, Езус прыходзіць у гэты свет сапраўды ў гэтым сараі. Ён прыходзіць у гэты свет, можа, не зусім так, як нам здаецца у людскіх такіх добрых умовах, для таго, каб дасведчыць самому і прайсці праз увесь шлях чалавека пакінутага, чалавека, можа, знясіленага, чалавека не таго, які жыве ў вялікіх палацах, якому вельмі добра, наадварот, чалавека, які апынаецца ў розных праблемах, для таго, каб разумець гэтага чалавека, разумець яго знутры. Гэта імша, у якой мы з вами удзельнічаем, называецца імша пастэрка. А падыміце руку, хто ведае, чаму пастэрка? Просто хто ведае, я не буду падыходзіць з мікрафонам пытацца, не бойцесь, поэтому хто ведае, то падыміць руку, хто не ведае, то можа не падымаць. Хто ведае, чаму пастэрка? А толькі некалькі чалавек ведае. То я беру мікрафон і іду да вас. Дарагія, пастэрка. Калі нарадзіўся Езус Христус, то былі пэўныя знакі. Бог паказаў прыход свой у выглядзе чалавека, хоць ён і нарадзіўся як маленькае безабароннае дзіцятка, хоць ён нарадзіўся ў хлеве, але было шмат знакаў. І нават калі мы глядзім на такую нашу імправізаваную батлейку, то мы бачым нават зорачка. Нават у гэтым годзе астраномы палічылі і сказалі, што мы праз некалькі дзён, не мы, а астраномы праз свае нейкія там тэлескопы смогуць убачыць бэтлеемскую зорку. Не бэтлеемскую зорку, але з'яву, якая раз на некалькі тысяч гадоў толькі бывае. Это там неяк збег зорак, якія в одну лінію становяцца, і неяк там інакш выглядае. Але на самой справе эта зорка, это быў пэўны знак на небе. Астраномы тут абсалютна ні пры чым, гэта не было нейкае новае нябеснае свяціла, але гэта быў знак, дадзены людзям. І гэты знак убачылі мудрыцы з усходу, але і гэты знак убачылі пастушкі. Пастушкі, пастырі, таму пастэрка, ад слова пастэр, які пасе авечак. Вот гэтыя пастушкі паслі авечак. Яны былі ў цішыні, яны дрэмалі недалёка ад горада Бэтлеема, авечкі дрэмалі, пастушкі дрэмалі, усім было добра. І вось яны ўбачылі пэўны знак на небе. Яны атрымалі нейкае натхненне і раптам убачылі, як анёлы спяваюць «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі». І яны зразумелі, што ім дадзены знак. Яны пабеглі паглядзець, што там адбываецца. Пабеглі паглядзець і пакланіцца гэтаму месіі, гэтаму збаўцы, якога чакалі іх продкі, якога прадказвалі прарокі, якога тысячагоддзямі чакаў гэты народ. Вось ён прыйшоў, і пастушкі это зразумелі. І яны першымі прыбеглі ў Бэтлеем, яны першымі ўвайшлі ў гэты сарай, першымі убачылі Марыю, Юзафа і маленькае дзіцятка і аддалі паклон.
Таму мша называецца пастэрка, бо мы, як тыя пастыры, прыйшлі в гэты храм ночы, каб першымі убачыць, пакланіцца і падзякаваць Богу за гэты дар. Мы, як тыя пастушкі, прыбеглі, каб пакланіцца Богу, пакланіцца Яму, памаліцца. І мы ўзгадваем тыя словы, якія спявалі анёлы: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі». І мы асаблівым чынам, асабліва ў нашай апошнія гады, апошнім часе, асабліва молімся аб супакой. У супакой у свеце, супакой у нашых сэрцах, супакой у нашых сем'ях, аб згоду паміж людзьмі, бо гэта вельмі важная справа. Супакой людзям добрай волі. Той чалавек, які адкрывае сваё сэрца для Бога, які знаходзіць месца Богу ў сваім сэрцы, які адкрываецца на збаўленне, на Божую любоў, той чалавек мае супакой у гэтым сэрцы. Супакой у нашым сэрцы будзе тады, калі мы сапраўды спаткаем Езуса Хрыста, сустрэнем Яго ў нашым жыцці. Бо калі мы рыхтуемся да свята Божага нараджэння, то гэта падрыхтоўка вельмі часта у нас бывае вельмі такой напружанай, хуткай. Весь час ён хуценька жыве ў такой вялікай мітусні. Апошнія дні, асабліва, калі я выходзіў, напрыклад, трошачку, каб так развеяцца, прогуляцца па горадзе Мінску, па цэнтральных, прынамсі, вуліцах, то гандлёвыя цэнтры, яны як муравейнікі сёння. Там народу столькі, што людзі проста адны бегуць направа, другія бегуць налева. Там толькі на этих вітрынах загараецца 50%, там зніжкі, там нейкія скидкі, там нейкая распродаж. І все людзі бегаюць, такая мітусня, гэта трэба докупіць, гэта трэба яшчэ набыць, гэта самае, каб было ў нас на стале. Вот эта вся мітусня, як бы падрыхтоўка да свята, але вот эта падрыхтоўка такім чынам можа дайсці да таго, што мы потом абыходзім свята, свята праходзіць стараной. Калі мы сядаем за вігілійны стол, сядалі сёння за вігілійны вечар, сядалі за стол в сваіх сем'ях, мы дзелімся чым? Аплаткай. Мы дзелімся аплаткай, і пры гэтым, калі мы дзелімся аплаткай, калі мы дзелімся гэтым хлебам адзін з другім, мы адламваем адзін ад другога кусочак, мы выказваем нейкія жаданні, мы жадаем добра, здароўя, супакою ў сэрцы. Мы жадаем адзін другому толькі самага найлепшага, таго, што ёсць, што нам хацелася, але адначасова мы нейкім чынам нават і прыміраемся, бо у гэтым ёсць сэнс, змест гэтай вігілійнай вячэры, каб мы маглі і прымірыцца, каб мы маглі прабачыць адзін аднаму, каб мы маглі нават папрасіць прабачэння адзін у другога. Узгадваючы, калі мы дзелімся гэтай аплаткай, хлебам тых нашых родных, блізкіх, якія дзесьці далёка, можа, жывуць, мы з імі не можам сустрэцца фізічна, але мы дзелімся гэтым хлебам і молімся, каб у ім было добра, мы жадаем гэтага добра. У гэтым ёсць сэнс нашай вячэры, але вельмі часта сёння эта вячэра пераўтвараецца ў вячэру для вячэры. І найважнейшымі справамі ў гэтай вячэры становіцца не вот эта наша любоў, добразычлівасць, пажаданні, пабыць разам, паразмаўляць, падтрымаць друг дружку, вот эта цёплая атмасфера, а нашмат больш важным становіцца цёплае блюдо, якое пададуць, а не цёплая атмасфера. Колькі будзе страваў, нават я калі адкрываю какие-нибудь новостные сайты, гляжу, што там, як перад святам Божага нараджэння, там распісана, як правільна рыхтаваць, гатаваць гэтыя блюды, якія яны павінны быць, як яны называюцца. Пра многія я увогуле прачытаў назву, то я нават не ведаю, што это, так цікава, папросту, я кажу, цікава заўсёды штосьці новае даведацца, але бывае так, што нават і пакуль рыхтуем гэты стол, то і пасварыцца паспеем. Бывае, што сядаюць людзі за такі стол, то ўжо і аплаткай не хочацца дзяліцца, таму што пакуль прыгатавалі, то ўжо не адзін раз пасварыліся. А сэнс гэтай вячэры прымірыцца, каб мы наадварот пажадаць адзін другому добра. І не важна, што там што-то упало на падлогу, это можна будзе выцерці потом. Это не самае главное. Калі мы пераблыталі і вілку і нож паклалі неправільна, не з таго боку, это не самае галоўнае, это все это прамінаючыя рэчы. Галоўнае, каб сапраўды ў нашым сэрцы загарэўся ты праменчык дабрыні, цеплыні і вот этого супакою, любові Божай, каб мы дзяліліся гэтай любоўю.
Таму свята Божага нараджэння это перш за ўсё свята, калі мы стараемся нават паглядзець у сваё сэрца, но і здаць сабе, можа, такі вот адказ, ці сапраўды Езус Христос утульна сябе адчувае, калі маё сэрца, моя душа з ім сустракаецца і падчас гэтага свята. А можа, мне варта выкінуць якую-нибудь са свайго сэрца злосць, якую-нибудь крыўду. Можа, я нашу месяцамі, а можа і гадамі крыўду на якога-нибудь чалавека, які зрабіў мне дрэнны ўчынак, сказаў мне дрэннае слово, альбо наадварот, я чакаў, што зробіць мне што-нибудь добрае, ён не зрабіў, не звярнуў на мяне ўвагу. Адкінуць гэту крыўду, прабачыць, памаліцца вот тут, перад гэтым вертепам, перад гэтым вот жлобкам, перед маленькім Езусам, памаліцца асабліва за тых людзей, якія, можа, дзе-нибудь выклікаюць у мяне негатыўныя эмоцыі ў маім сэрцы, ў маёй душы. Памаліцца, Божа, благослови ўсіх нас. Дай нам усім эту ласку супакою, вот этой згоды. Таксама свята Божага нараджэння – гэта свята, у якім мы ўзгадваем, як пастушкі прыбеглі наведаць Езуса, як да яго прыйшлі 3 каралі з усходу, яны з далёкіх краінаў ішлі, вандравалі, яны перадольвалі такія адлегласці для таго, каб пакланіцца Марыі, Юзафу і маленькаму дзіцятку, для таго, каб аддаць паклон, каб сустрэцца. Можа, гэта таксама нагода ўзгадаць пра нашых родных, блізкіх. Можа, ёсць хтосьці сярод нас адзінокі чалавек, а можа, ёсць такі, которому мы ўжо даўно і не тэлефанавалі, не забылі. Можа, ёсць людзі старэйшага ўзросту, які уцешыцца ад этого званка. Пазваніць і запытацца, ну, як вашы справы, вот са святам вас віншую, як здароўе. І пасвяціць тых, можа, там 30-40 хвілін, слухаючы пра тое, як скрыпяць костачкі, як там баляць якія-нибудь суставы, якія таблеткі адны памаглі, другія не памаглі, а можа, вот эта размова таму чалавеку будзе вельмі важная. Можа, праз гэтыя словы мы сапраўды прынесём чалавеку сапраўдную радасць. Мы адведаем яго так, як наведалі пастушкі Езуса, наведалі яго валхвы. Калісьці была нават такая реклама, вот, каб вы праснуліся, то, можа, так ужо дрэміце, бо ночы трэба перыядычна вам задаваць пытанні, каб мы рукамі фізкультуру рабілі, таму што ноч – это такі час, калі чалавек засыпае, то падыміце руку, хто хоць раз бачыў па тэлевізару рекламу? А падыміце руку, так вот шчыра, бо калі хто не падыме, то хіба што ні разу не бачыў, то значит кламе, ну хіба ўсе бачылі. А падыміце руку, хто любіць глядзець рекламу. О, ёсць такія, которым фильм не надо, только рекламу давай, класс. Здорово. Вот адтойчы была калісьці раней так званая сацыяльная реклама, і вот одна реклама, яна мне трошечку вот увайшла. Хотя я тоже так скажу, калі ідзе реклама, то я стараюсь альбо гук выключыць, альбо што-нибудь іншае рабіць. Але вот была реклама, калі показана вот камера скрытая і гнездо, якое вілі птушачкі. 2 птушкі насілі нейкія пруцікі, нейкія саломінкі, яны нешта там укладалі, ну так у хуткім такім, на хуткай такая была хуткая эта реклама, что вот яны раз, і ўжо гнездо ёсць. Потом раз, ужо там яечка ляжыць, раз, ужо птушечка на іх сядзіць, на тых яичках. Потом ужо одна птушечка сядзіць, другая чарвячкоў носіць, а з-пад крылушак вылазят такія, что там только один рот і больш нічого нема. Ну і іх ужо кормяць этих птушанятак, потом яны уже большие, уже 2 птушки мама с татай носят чарвячкоў по чарзе. И потом ужо показано, что эти маленькие птушечки крылушками узмахнули, вспорхнули, фрр, и вылетели с гнезда. И вось прилетая одна птушечка с червячком, уже там мама ці тата, села над гнездом и так тивкая, ну, як бы такая сумная, пусто. И был таки надпись: «Позвоните родителям». И сапраўды вот эта вот реклама, она мне неким чынам увайшла ў сэрца, что так, мы покидаем наше бацькоўскае гнездо, наш дом родны, мы дзесьці у нас сваё жыццё, свае розныя справы, але як часам варта помніць пра наших родных, блізкіх, пра тых наших, можа, продкаў, пра людзей, якія, можа, і чакаюць нашай увагі, каб мы сапраўды сказалі добрае слово, і таму, можа, заўтра, ўжо сёння ночы не трэба это рабіць, але заўтра днём кому-нибудь повіншаваць, кому-нибудь патэлефанаваць, сказаць добрае слово, подзяліцца вот этим, можа, ну, агеньчыкам этого святла, этого свята, якое мы переживаем. Не быць абыякавым да іншага чалавека. Это важна ў сучасным сённяшнім свеце. І гэта таксама паступова, которое можа па кропельке, але нараджае, дадае супакой у наше сэрца. Вот это міласэрнасць, прабачэнне, дабрыня, добразычлівасць.
Это не так, не вымыкае, но не патрабуе так шмат сіл, энергіі ад нас. Свята Божага нараджэння – это таксама свята, якое дае нам надзею, надзею вечнага жыцця, надзею збаўлення. Мы ўжо завяршаем гэты юбілейны год, які мы перажылі пад дэвізам пілігрымы надзеі. І Езус Христус, які нарадзіўся ў Бэтлееме, Ён даў нам надзею вечнага жыцця. Надзею на тое, што Ён падрыхтаваў месца для нас у тым Божым валадарстве і чакае кожнага з нас. Бог даў нам надзею у тым, што Ён любіць кожнага з нас. І Ён для таго, каб мы былі шчаслівымі, прыняў гэтае чалавечае цела, стаўся адным з нас. І як бачым, Бог выбраў, як сказаў апостол Павел у сваім пасланні да карынфянаў, не тое, што магутнае, мудрае гэтага свету, але Ён выбраў слабое і маленькае для таго, каб паказаць, што у гэтай слабасці знаходзіцца вялікая Божая моц. Езус любіць нас і захвочвае нас, каб мы таксама полюбілі нашых бліжніх, іншага чалавека. Езус прыйшоў, каб рабіць добро, і Ён рабіў гэтае добро, але захвочвае, каб і мы імкнуліся быць добрымі, чулымі, добразычлівымі. І Езус Христос чакае нас у сваім валадарстве. І мы крочым, і мы прыйдзем туды, безумоўна. А сёння, калі мы збіраемся ў этой святыні, так як тыя пастушкі, для таго, каб прывітаць Пана, няхай жа вот это наша сустрэча, это наш, можа, першы позірк, як мы ўбачылі гэтае дзіцятка, дасць нам гэтую радасць, увалье радасць свята ў нашае сэрца. Так як ёсць адна легенда, якая распавядае пра гэтых пастушкоў. Бо ведаем, што калі падыходзілі да Езуса, тыя людзі, якія разумелі, бачылі, чулі гэтыя знакі, дзякуючы якім можна было распазнаць у гэтым маленькім дзіцятку будучага месію, яны ішлі з нейкімі падарункамі, нешта прыносілі, прыходзілі. А пастушкі, якія прыбеглі, яны што ў іх было? У іх нічого не было. Яны паслі сваіх авечак, у іх там, можа, у торбачкі які-небудзь сыр сушоны быў, на што-небудзь перекусіць, можа, трошку вады. Яны, можна сказаць, прыйшлі з пустымі рукамі. Але яны не з пустымі рукамі прыйшлі, але яны прыйшлі з дабрынёю сэрца. І легенда кажа пра тое, што яны прыйшлі, пакланіліся, і яны ў такім захапленні глядзелі на Марыю Юзафа, на это дзіцятка, з аднаго боку ў захапленні, з другога боку ў неразуменні, ну як это, вот у такім месцы, не ў палацы дарагім, не ў якім-небудзь там дварце, але менавіта в хлеве нарадзіўся, то Марія взяла гэтае дзіцятка і дала патрымаць гэтым пастушкам. Яны атрымалі найбольшы дар, хоць не маглі прынесці нічога ад сябе, толькі тое, што было ў сэрцы. Таму і мы атрымаем гэты Божы дар, атрымаем самога Бога, атрымаем самога Христуса. І няхай Ён усім нам благаславіць. Амен. І зараз у вялікай радасці Божага нараджэння вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога,
Мы пачулі словы радаснай навіны пра тое, што Бог з намі. Ажыўленыя верай у Божае Слово прадставім нашаму Айцу ў небе супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб няспынна заклікаў людзей да веры і выканання Божай волі. Цябе просім. Молімся за святого Айца і ўсіх біскупаў свету, каб яны жылі ва ўзаемнай еднасці і хрыстовай любові. Цябе просім. Молімся за народы, якія перажываюць унутраныя канфлікты, каб з Божою дапамогою яны дачакаліся справядлівага спакою. Цябе просім. Молімся за маці, якія чакаюць з'яўлення на свет дзіцяці, каб атрымалі ад сваіх родных належную апеку і добразычлівасць. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай святой імшы, каб у гэты святочны час паглыбілася наша лучнасць з Богам і нашымі бліжнімі. Цябе просім. Агорнім малітвай нашага дастойнага госця экселенцыі ксяндза біскупа Юрыя Касабоцкага, просячы у маленькага Хрыста і святой сям'і дароў Духа Святога, мужнасці і адвагі, угодным абвяшчэнні добрай навіны, якая вядзе да збаўлення. Цябе просім. І памолімся за ўсіх вас тут прысутных, мае дарагія, так як калісьці людзі з розных куточкаў святой зямлі збіраліся на перапіс да вытокаў і карэнняў сваіх, так сягоння і вы з розных куточкаў нашай айчыны і за мяжы прыбываеце тут, на буцлаўскую зямлю, каб перажыць вігілію, каб паламацца аплаткам, каб потым прыйсці ў гэту велічную базыліку, наш нацыянальны санктуарыум і духоўны цэнтр, каб разам памаліцца і падзякаваць Пану Богу, што мы, дзеці гэтай зямлі, не будзем забываць, будзем клапаціцца пра яе і Бога прасіць аб благаслаўленні. Цябе просім. Просім Цябе, Пане, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб бляск Твайго святла асвятліў усё нашае жыццё праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Молитовник Ойче наш, сторонка 499. Ночка тихая, зарыста, цуд часина, народила дева чиста Бога Сына. По загаду Бога Духа проз'явлення, всему свету на потеху, на збавление. По загаду Бога Духа проз'явлення, всему свету на потеху, на збавление. Народила Дева Мати у бядоте, у поверцы в недостатку и клопоте, и над гэтым Божа Маці бедавала, и калышучы дзіцятка так спявала. Спи, мой миленький сыночек, збаўца свету, выбачай, мой голубочак, беднасць гэту. Няма чым цябе, сыночак, прыкрываць, твае ручанькі прыгожы спавіваць. Няма чым цябе, сыночак, прыкрываць, твае ручанькі прыгожы спавіваць. Не пагардзіў ты прыйсці так на свет гэты, у сукеначку ў мяне ты не хадзеты, толькі сенцам тут цябе я атуляю. Невыгоды, можа, гэтым больш спраўляю,
Толькі сенцам цябе я тут атуляю. Не выгоды, можа, гэтым больш спраўляю. Ночка ціхая, зарыста, цуд часіна, нарадзіла дзева чыста Бога сына. Па загаду Бога духа праз з'яўленне всяму свету на пацеху, на збаўленне. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Свайго, а так само на карысць нам и всяму костюлу святому. Пане наш Боже, прими наши ахвярные дары учини, каб мы годно прославляли народжение Твоего Сына, и якое стало початком нашего откупления праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим. гору сердцы. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, бо праз таямніцу ўцелаўлёнага слова зазяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы. Каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі ему знесеныя да любові нябачных рэчаў. Таму небо і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з усімі хорамі анёлаў прославляем Тебе, разом з імі ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы. Іх справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму, у еднасці з усім касцёлам, у найсвяцейшую ноч, калі благаслаўлёная Марыя ў непарушаным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб
і падзяку табе складаючы, благаславіў, оламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя у хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкава ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашым Леонам, біскупам нашым Юзафам, тут прысутным біскупам Юрыем, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па волі Тваёй стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласцівы прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки вечные. Амен. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя,
як у небе, так і на землі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена. Молитовник Отче наш, сторонка 500. Показалось небо, ясность не бывала, громада анёлов песню заспевала. Хвала Богу на вышинях, спокой людям на низинах. Глория, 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 in excelsis Deo. Хвала Богу на вышинях, спокой людям на низинах. Глория,
Gloria, Gloria in excelsis Deo. Пастушки на поле со страху помлели, як на гени цуди полночи глядели. Тады анёл им з'явився, сказав Бог вам народився. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Тады анёл им з'явився, сказав Бог вам народився. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Найсвятейша Дева стала маткой Бога, и Он откупить людскость з моці духа злого. Устаєнці народила и на сенца положила. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Устаєнці народила и на сенцы положила. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. И побегли дети с великой охвотой, грали и спевали Богу стройной нотой. Свое сердце отдавали, что Иисуса оглядали. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Свое сердце радовали, что Иисуса оглядали. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. И мы заспеваємо Сыну Богу хвалу, что для нас родился и терпел немало. Прославляймо Збавцу Бога у Святой Тройцы одиного. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Прославляймо Збавцу Бога в Святой Тройцы одиного. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Показалось с неба, ясно с небывала, громада анёлов песню заспевала. Хвала Богу на вышинях, спокой людям на низинах. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo.
Молимся. Всемогутный Боже, май ласку умацаваць нас, праз святкаванне нараджэння Твайго Сына, цела і кроў якога мы прынялі ў найсвяцейшым сакраменце, і які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. На хвилиночку присядьте. Похваленный Иисус Христос. На веки вечные. Мои дорогие, маю надею, что так моцно не замерзли. Я так заўсёды сябе суцешаў словамі свайго пробашча, ксенза Юзафа Булька, які так казаў: каму ў касцёле холодна, таму у пекле горача будзе. І ўжо ніхто пасля гэтых слоў не казаў, што ў касцёле холодна. Так хочацца ў гэты вечар прыгожа Раства Христовага сказаць гэтыя доўгачаканыя вось словы: Христос нарадзіўся. Ад вашага імя і таксама ад свайго асабістага вось імя хочацца прывітаць у нашай святыні і падзякаваць за такую прыгожую, цёплую, ветлівую, такую сардэчную, простую і напоўненую глыбокай такой мудрасцю, чалавечнасцю і такой пастарскай любоўю навуку. Вас, шановны ксёндз біскуп Юры, мне нават язык не паварачваецца, што сказаць: вітаем госця дастойнага. Я так думаю, што бачучы па вашай рэакцыі, па вашай такой адкрытасці, сардэчнасці, то гэта, не ведаю, я тут зусім недавно, таму, можа, мы ўжо прысвоілі такі ганаровы тытул ганаровага жыхара вось Буцлава. Бо столькі фэстаў, столькі ўрачыстасцяў, столькі ветлівых слоў гучала з вашых вось вуснаў. Таму вы адчуваеце, экселенцыя, сябе як вось дома. Вось. І не таму, што я ваш сябра, маю надзею, так, і лічу, і што вельмі шмат буцлаўскіх вернікаў вас вельмі любяць, але таму, што Марыя таксама вас вельмі любіць і, напэўна, вела жыццёвым шляхам вельмі непростым у вашым пастырскім служэнні. Таму шчыра вам дзякую, са святам віншуем і заўсёды вас рады бачыць у нашай святыні. А цяпер да справы, мае дарагія. Шчыра кажучы, цешыўся, што нас так вельмі шмат. Гэта мой першы досвед разам з вамі і буду патрабаваць, каб кожную нядзелю столькі было. Але так адчуваю, што госці, родныя, блізкія, вашыя дзеткі, так як ксёндз біскуп казаў, як птушачкі зляцеліся да таты і мамы, каб сказаць: тата, мама, мы ў гэты вечар з вамі, мы ламаемся аплаткам, мы помнім пра вас і таму малайцы. Адзін мінус: многія з вас да камуніі не прыступалі. Д'ябал якісьці трымаюць вас. Тут маленькі Христос нараджаець, ручачкі вось так працягваюць: прыйдзіце. Не. Ну, альбо невядома, што там вас трымае. Але не будзем сягоння пра гэта. Цяпер такія адміністрацыйныя, інфармацыйныя пытанні. Мае дарагія, заўтра урачыстасць Божага нараджэння, святая імша, у 12 гадзін. Таму як у будучыні вы будзеце прыхадзіць да касцёла, ўжо на дзвярах не будзе аб'яваў. Толькі аб'явы будуць на сцяне за такім шкляной шыльдачкай. Бо так шкода яшчэ адзін-другі год і ўжо пальцам будзем тыкаць вось у гэтыя дзверы. Таму надо, каб яны паслужылі. І як будзеце выходзіць з вашай з левай стараны, аб'явы будуць, а як будзеце ў касцёл заходзіць, з правага боку на сцяне пры ўваходзе дошка аб'яваў. Пасля святой імшы сягоння разам з дзеткамі тут зберемся, каб адзін аднаму злажыць віншаванні і падаруначкі. Памятаеце, на пачатак адвенту мы разам з вамі дамовіліся, што адзін з аднаго будзе маліцца, а потым у час Божага нараджэння адзін аднаму падаруначкі прынясём. Прынеслі дзеткі? Ці забыліся? А маліліся хоць адзін з аднаго? Маю надзею, што маліліся. Заўтра, мае дарагія, святая імша ў 12 гадзін, і пасля імшы адбудзецца прыгожы святочны калядны спектакль, які падрыхтавалі нашыя дзеткі. Мы ўжо ведаем, што не толькі буцлаўскія дзяўчаты і хлопцы таленавітыя, не горш, чым у Мінску ў тэатры, драмтэатры, але ого яшчэ якія. Таму дзеткі вырашылі, мы тоже штосьці можам. Не ўцякайце заўтра адразу пасля імшы, але прыйдзіце крышачку бліжэй, паглядзіце, як вашыя дзеткі.
выступаюць прыгожа, як умеюць яны іграць, і яны так стараліся, так рыхтаваліся, таму надо іх падтрымаць. А потым, калі яны распрануцца, адбудзецца каляда, дзіцячая каляда з бэтлеемскай зорачкай, ну і, конечно, дзеткі перапранутыя без ксяндза. Таму калбасы, сала і чарку не надо ксяндзу даваць, толькі канфеткі і мандарынкі дзеткам, мои дарагія. Ну, ўжо пачастуйце, як заспяваюць і добрага пажадаюць, каб ім радасна было ўспамінаць, што тут жывуць не скупыя людзі, а тут канфет много даюць. І па вуліцы Зялёнай, Пачтовай і Камсамольскай. Ну, ўжо кажуць, бачна, што ўжо падрыхтаваліся. Мои дарагія, 26-га гэта ўспамін літургічны святога Сцепана, д'якана і мучаніка. І ў гэты дзень паводле традыцыі асвячаецца авёс. Той, хто на зямлі працуюць, вырошчваюць яшчэ авёс, кажуць, вельмі смачны не толькі пячэнне і хлеб, але яшчэ і квас вельмі смачны. Таму, хто будзе рыхтаваць, то і пробушчыну дэгустацыю прынясіце. 27-га, мои дарагія, свята святога Яна апостала і евангеліста. Паводле традыцыі ў гэты дзень асвячаецца, заўважце, віно. Сухое віно, белае альбо чырвонае, не моцныя алкагольныя напіткі, самагонка, гарэлка ды іншыя каньякі. Толькі сухое віно, і выкарыстоўваецца яно пры недамаганні і слабасцях людскіх па адной сталовай ложцы. Гэта не значыць, што ксёндз пробач прапулярызуюць алкаголізм і п'янства. Не, мои дарагія, толькі так па-божаму гэта трэба рабіць. Ну і, канешне, 28-га гэта нядзеля святой сям'і Езуса, Марыі і Юзефа. Гэта дзень сем'яў нашым. Прыйдзіце, калі ласка, сем'ямі, каб памаліцца адзін за аднаго, каб падзякаваць Пану Богу за дзетак адзін за аднаго. І ў гэты дзень у вельмі шматлікіх парафіях адбываецца прыгожая такая традыцыя аднаўлення абяцанняў сужонскіх. Таму прыйдзіце з палавінкамі сваімі. Ну, пацярпіце трошачку, можа холодна будзе, можа яшчэ трошачку халадней, чым сягоння. Але гэта раз у год, каб успомніць, як гэта выглядала, калі мы былі маладыя. У магазин абавязкова схадзіце, купіце шампанскага, да нашых толькі парафіян схадзіце. Вось. І адсвяткуйце, раскажыце дзеткам, як вы пазнаёміліся, як гэта ўсё было калісьці ў вашым жыцці. Гэта вельмі важна, мои дарагія. 26-га гэта таксама другі дзень калядаў. Дзечачая каляда з зоркай віфлеемскай пойдуць па вуліцах Новая, Маладзёжная і Савецкая. 28-га дзіцячая каляда пойдзе па вуліцы Чырвонай плошчы, не ў Маскве, толькі тут у Буцлаве. 1 мая, Лясная, Васілевіча і вось гэтая вуліца, якая вядзе на могілкі. Не памятаю, як яна называе. Чекалова, о. Ну, вучыцца многаму яшчэ трэба мне. Ну, гэта і ўсё, мои дарагія. Перад благаслаўленнем яшчэ эксцэленцыю папросім, каб паблагаславіў аплатачкі, і потым я вынесу бліжэй да выхада, і той, хто хоча, можа падысці, узяць невялічкі гэты аплатачак і падыдзіце адзін да аднаго, каб паламацца. Я так разумею, што не кожную нядзелю вы бачыцеся, і можа адзін раз у год на каляды прыязджаеце ў гэтую вёсачку да сябе, да на радзіму маленькую, і можа тут убачылі аднакласнікаў сваіх, можа кагосьці з дзяцінства, а можа хтосьці так трапіў да вока, можа ведаеце, што хтосьці зуб на мяне мае, альбо пасварыўшыся. Прыйдзіце, прымірыцеся ў гэты святы вечар. Гэта вельмі так важна. Таму, эксцэленцыя, просім вас яшчэ, каб вы благаславілі аплатачкі, якія мы разам з вернікамі і з вами хочам падзяліцца. Шчыра дзякую ксяндзу Алексею за і гэтыя словы, за яго дабрыню, за яго такую таксама добразычлівасць. Вы ведаеце, што мы з ксяндзом Алексеем, то мы прайшлі Крым, Рым і медныя трубы. Мы з ім разам вучыліся ў семінарыі. Мы працавалі побач, бо ксёндз Алексей быў д'яканам у парафіі маёй роднай, я быў 20 кіламетраў ад яго ў Вілейцы пробашча, мы былі блізка. Пазней мы разам вучыліся ў Любліне на універсітэце каталіцкім на тэалогіі. Разам працавалі прэфектамі ў пінскай семінарыі. Нас так неяк Бог кіраваў, што увесь час
были близко, и тому я дякую ему за вот эти теплые, ветливые слова, эту позицию, поставу такую теплую. Еще раз со святом усіх вас. Мне сподобалось, як він сказав, Христос народився. Ксенз Алексей так сказал, с таким энтузиазмом. Христос народился, и отказали. Славим Его, бо як кажуть на человека. Куда идешь? На фест. Откуда идешь? С фесту. Так и у нас. Христос народился. Мы ж еще только на фест пришли, на свято, на народження Божие. Мы славим Бога, и нехай Ён заўсёды будзе з нами. Ксенз Алексей узгадал про освячение вина, якое здійсняється на святого Яна. Може, ще сядьте на 2 минутки. 2 минутки, я вас не заморожу, не бойтесь. Я не Дед Мороз. Хотя детки сказали мне перед імшой, что у меня посох, як у Деда Мороза. Але я кажу, не, як у святого Миколая. Про это святое вино святого Яна вельми такую цікавую історію розповідав наш арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич. Мы его ведаем добра. Ён калісьці быў вікаріем у Вільнюсе у касцёле Святой Тэрэсы, это там, дзе вострая брама. При острай браме, у якой знаходзіцца цудоўны абраз Маткі Божай. І вось калісьці ён кажа так, што святого Яна освячаецца вино. І кажа, былі 2 сёстры законныя, якія кажуць, што вы за тым віном? Трэба ваяваць, бароцца за тым усім, а вы кажаце вино освячаць у касцёле. Яны вельмі ім это не падабалось, яны так неяк на яго глядзелі, а ён кажа, ну што, ну пасвенціць жа ж трэба. Але яны былі насупленыя такія, і стаяў столік, і на ім ужо паставілі бутэлькі з вином. Он кажа, а я специально взял, такое там было великое, крапила, много-много воды, и так хотел на это вино, и это крапила звалилась с палочки, и у это вино и скинула все на пол, и оно разбилось и разлилось. Кажа, таких довольных сестер законных еще в житті не бачу. А они такие сидели, ай-яй-яй, як классно. Але, кажа, мужчины, як поглядели, то я только глядел, кажа, и думал, каб инфаркт який-нибудь не был. Тому так само жадаю усім вам добрага святкавання, добрага свята, добрага дзялення аплатачкай. Я таксама хочу падзяліцца з вами аплаткай, і так як калісьці рабіў гэта святой памяці кардынал Казімір Свёнтак. Ён взял в руку аплаточку и кажа, я ломаю эту оплатку просто с каждым из вас. Мы духовно лічым, что у вас есть кавалачак, и я вот так преломляю, и это символично дзелюся з вами гэтым хлебам. Хлебам, які спечаны з мільёна зёрнышак. Тут ёсць мільён розных зёрнышак. І вялікіх, і маленькіх, і простых, і прыгожых, і крывенькіх. Але яны змолатыя, і з іх зроблена одно цеста, одна мука, і вот это один хлеб. І я хочу пожадаць, каб усе мы мелі вот это одно сэрца, одного духа. Каб Дух Божий пребываў у наших сем'ях, каб там была згода, любоў, добразычлівасць, каб мы умелі прабачыць адзін аднаму, каб мы умелі, можа, уступіць друг дружке. Даже тады, калі, я кажу, што бывае толькі 2 мнения, маё і неправільнае. Каб так, калі мы нават при такой пазіцыі былі, каб мы умелі саступіць і выслухаць тое другое мнение мужа, альбо жонкі, альбо дзетак, альбо бацькоў, але каб мы сапраўды імкнуліся да этой еднасці. Хачу пажадаць усім здароўя. Здароўя фізічнага, каб нават тады, калі бываюць нейкія выпрабаванні хваробай, каб яна нас ніколі не зводзіла з добрага шляху, ніколі не уводзіла нас у адчай, але наадварот, каб заўсёды была надзея. Хачу пажадаць усім на моцнай веры, трывання пры Богу. Калі мы будзем падыходзіць, маліцца падчас гэтага свята ў Божага нараджэння, каля вот этого вертепа, каля гэтай бэтлеемскай стаенкі, каб мы прасілі ў маленькага дзіцятка Езуса благаслаўленні, тых патрэбных ласках, дабрыні, цеплыні і шмат радасці. Ну і добрага вечара сёння жадаю, дайсці дадому шчасліва, добрага адпачынку начнога, ну і добрага святкавання заўтра. Са святам вас, дарагія. І зараз попросім Бога, каб ён асвяціў гэтыя аплаткі, паблагаславіў гэтыя аплаткі, пасля чаго я ўдзелю вам благаслаўлення, і дзеткі разам з ксяндзом Алексеем будуць штосьці там каля этого вертепа рабіць. Благословленный ты, Пане Боже, сусвету,
бо дзякуючы тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ты з любові паслаў на свет свайго адзінароднага сына, які пад постаццю хлеба дае нам сваё цела як спажытак і задатак несмяротнасці. На ўспамін яго нараджэння сёння маем магчымасць быць за супольным сталом і дзяліцца аплаткаю. Благаславі нас і гэтыя аплаткі, якімі будзем дзяліцца паводле звычаю нашых продкаў і складаць узаемна адзін аднаму святочныя зычэнні. Напоўні нашы сэрцы зычлівасцю, любоўю і супакоем, каб мы штодзённым жыццём пацвярджалі тое, што будзем прамаўляць вуснамі. Учыні, каб мы былі для сябе ўзаемна добрымі, як хлеб, і калісьці сабраліся на братэрскай вячэры ў тваім валадарстве. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Пан з вамі, И с Духом Твоим, няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. теперь и навеки, Дапамога наша ў імені Пана. яки створил небо и землю. Няхай усіх вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амин. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дякуем Пану Богу. Ксёндз Алексей запрашае ўсіх дзетак, якія знаходзяцца в касцёле, выйти з лавачак і потихонечку накіравацца сюды до вот этой стоянки. Калі ласка, все детки, а мы ўсе дзеці Божыя, таму сначала тым, хто па ўзросце, детки, моладзь, которым по 15 год до сотні не хапае, таксама добра. Калі ласка, усе сюда можем падысці бліжэй. Министранты тоже, калі ласка.
Это была репетиция, а зараз повторимо. Хто самые лепшие дети? Хто самые лепшие дети? Я почти раз. Хто самые лепшие дети? А где вы живете? Детки, щиро дякую вам. І завтра зустрінемося після спектаклю. Як прибігли пастухи у Бетлеєм, заспівали пісню, що і ми п'єм. Хвала на вишинях і спокой на землі. Хвала на вишинях і спокой на землі. І з покорой кланяючися Йому, отдали пошану Богу нашому. Хвала на вишинях і спокой на землі. Хвала на вишинях і спокой на землі. Ангел панських обвістив об чудах там, рані невідомих на землі людям. Хвала на вишинях і спокой на землі. Хвала на вишинях і спокой на землі. І несуть ангели пильно варту там, для дитяті Марії з Юсифом. Хвала на вишинях і спокой на землі. Хвала на вишинях і спокой на землі. Распознали в ім'я сію славного, Збавцу нам посланого ласкавого. Хвала на вишинях і спокой на землі. Хвала на вишинях і спокой на землі. Ми так само Бога Сина признаем, щиро Його любим і Йому п'єм. Хвала на вишинях і спокой на землі. Хвала на вишинях і спокой